Добрый вечер, девчонки и хлопчики. А я, вось, бачите, гонки наладил. Рмал, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Топа. Салют, Рыся, осторожней. Не бачишь, тут трасса. Топа, а чему трасса проходит по нашим покоям? Потому что я тут гуляю. Топа, хіба ты тут один? Я так само хочу гулять. Гуляй? Только мне не перешкоджай. Вось гэта поворот, Рмал. Так, сапраўды, у мяне тут и повороты, и перешкоды. Я выдатную трассу побудовал. Так что, Рысечка, адыдзіся, калі ласка, каб мне нічога не зламаць. А я не збіраюся нічога ламаць. Просто буду робить тое, что у мяне запланавана. А что у тебе запланавана, Рыся? Вечерняя гимнастика. Ой, не-не-не-не-не-не. Ніякай гімнастыкі. Зараз ты як пачнеш лапами размахивать, от моей трассы ничего не застанется. Так, Рысечка, иди у свой покойчик, гимнастику там роби. А чаму гэта я павінна пайсці? Потому что я перший сюды пришел и все для гульни подрыхтовал. А я дзяўчынка. Дзяўчынкам трэба саступаць. Рмал, збірай свою трассу и сам ходи у свой покойчик. Ха-ха! Придумала! Покуль я трассу побудую на новом месте, треба будет спать класціся. Я погулять не поспею. А тут гулять я тебе не дам, Топа. Бо гэта несправядліва. Покойчик агульны, значит, мы можем знаходзіцца тут разом. Знаходиться можем. Адыдзіся подалі и сяди тихенько. Чи я зараз тебе с покойчика выставлю. Рмал, ты мяне? А ну паспрабуй. И поспробую. Давай. Яшчэ крышечка и покойчик мой. Это тебе только подаецца, Топа, яшчэ некалькі крокаў, и ты за дзвярыма. Яшчэ паглядзім. Не сумнявайся. Привитание, девчонки и хлопчики. Салют, Рыся и Топа. Добрый вечер, Тимофей. Ай, привітання, Тимофей. А что это у вас за гульня такая дивная? Это не гульня, Рмал. Это спаборніцтвы за место у покойчику. И вам не соромно? А ну спынитесь зараз же. Так, стоп! Супакойтеся и говорите по чарзе. Спочатку слухаю тебе, Рыся. Я пришла у покойчик и хотела заняться вечерней гимнастикой. А Топа стал мяне выгонять с покойчика, Рмал. Так, зразумела. Зараз слухаю тебе, Топа. Я пришел першим, побудовал трассу, наладил гонки. А тут з'явилася Рыся со своей гимнастикой. Я на мне всю трассу разломала. Ну и ну, вось гляджу на вас и здзіўляюся. Чаму вы не змаглі дамовіцца? А як нам было домовиться, Рмал? Ды вельмі проста. Вось уявіце, што вы не Рыся і Топа. А кто? А ты, Топа, гоначны аўтамабіль. Топ? Ух ты! А мне подобается такая гульня. Я топ. Я готова до старту. А я кто? А ты машина хуткай дапамогі Р. Рмал, цудоўна. Я спяшаюся ратаваць хворых. І вось вы выязджаеце на трассу. Так, а ну, соступи дорогу гоночному автомобилю. Не, ты соступи. Хуткая дапамога павінна праехаць першай. Вось я ж... Вау, болюча. Ага, напевно, гузак буде.
будзе. Ай-яй-яй, здарэнне на дарозе. Цяпер хуткая дапамога нікога не выратуе, а гоначны аўтамабіль пашкоджаны. Спадабалася вам? Ох, зусім не спадабалася. Пачакайце. Але на дарозе так не бывае. Ну, амаль што? Здарэнні вельмі рэдкія. А ведаеце чаму? Чаму? Таму, што існуюць правілы дарожнага руху. З іх зразумела, хто каго павінен прапусціць і хто паедзе першы. І ўсе вадзіцелі гэтыя правілы выконваюць. Інакш такое б на дарозе пачалося. Хочаш сказаць, Тимофей, у нас павінны быць правілы гульняў, Рмаў? А чаму не? Калі вы не можаце дамовіцца, вам трэба напісаць правілы. Будзеце імі карыстацца. А што мы напішам у гэтых правілах? Час, хто калі гуляе ў пакойчыку. Тады вы не будзеце сустракацца і сварыцца. Так мы пазбегнем здарэнняў у калыханцы. Але калі мы не будзем сустракацца, мы ж не зможам разам гуляць, Рмаў. У вас усё роўна гуляць разам не атрымліваецца. Не, мне так не падабаецца. І мне таксама. Тады давайте мірыцца. Рыся, прабач, я больш не буду. І ты прабач, Топа. Хочаш? О, рабі сваю гімнастыку, я адсуну трасу. Ты не, гуляй, Рмаў. Я буду за цябе балець. На сапраўдных гонках жа ёсць балельшчыкі. Вось гэта іншая справа. Малайцы. Але гуляць будзеце ўжо заўтра. Чаму? Таму што зараз ужо час позні і трэба глядзець вячэрнюю казку. А, ну добра. Так, Рысечка, хадзі бліжэй. Тут лепш бачна. Дзякуй, Рмаў. Мультфільм, сябры. А зараз час да сну рыхтавацца. Гоначны аўтамабіль ТОП рыхтуецца стартаваць у краіну сноў. І хуткая дапамога таксама. Толькі спачатку заедзем у ванну, пачысціць зубкі і памыць тварыкі. А пасля на поўнай хуткасці імчым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі, Рмаў. Цікавых усім сноў! Дабранач, Паехалі. дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.